Добрый дзень усім, шаноўнае гаспадарства. Мы с вами працягваем далей вандраваць па цікавай вельмі краіне, якая называецца гісторыя Беларусі. І будзем с вами прыгадваць і пра тыя дзяржаўныя ўтварэнні, якія былі на нашай тэрыторыі, і пра людзей, да, пра якіх мы можам сказаць с вами, якія жылі ўжо 900 гадоў таму назад, але дзякуючы таму, што ўсё ж такі з прыняццем хрысціянства да нас прыйшло пісьменства, і мы можам с вами прачытаць пэўнай звесткі пра гэтых людзей у летапісах. Напрыклад, у аповесці мінулых гадоў, якая, канешне, з'явіцца ў 12 стагоддзі, але будзе ўтрымліваць звесткі пра тыя падзеі, пра якія мы нават казалі с вами у мінулы раз, калі мы с вами казалі аб Рагнедзе і Уладзіміре. Скажыце, калі ласка, ці бачна слайд-шоу? Да, видно. І вы зараз бачыце на поўны Да, все экран. отлично. Да? Да. Добра. І так мы с вами ў мінулы раз казалі, і так дастаткова падрабязна, нават зноў жа вам скажу, што калі б па гісторыі Беларусі напісалі б сцэнарый, знялі серыял, то я думаю, што ён быў бы не менш цікавы, чым великолепны век. Можа, вы глядзелі хто-небудзь з вас вось гэтую такую шмат серыйную гісторыю, прысвечаную гісторыі Асманскай імперыі, дзе там адна з галоўных гераінь гэта Хюррем Султан. Ці памятаеце, у нашы часы яшчэ было, ўжо, можа, гадоў, мне падаецца, 20, а можа, больш таму назад, шоу серыял «Роксалана». Так вось гэты серыял «Роксалана» гэта тая ж самая Хюррем Султан. Гэта тая гісторыя барышні, якая вось была захоплена падчас татарскага набегу на сучасныя ўкраінскія землі, і яе прадалі на нявольнічым рынку, і яна трапіла ў гарэм, і вось далей ужо да султана і пачалося яе ўзыходжанне. Мы с вами казалі пра вось гэтую такую цікавую гісторыю лёсу палітычнага жаночага лёсу Рагнеды. Рагнеда Гарыслава Анастасія, князёўна з 3 імёнамі. Мы казалі аб яе вельмі непростым шлюбе з князем Уладзімірам і аб тым, чым скончыўся гэты шлюб. Ён скончыўся спробай забойства князя Уладзіміра пасля таго, як Рагнеда даведалася, што яна ўжо не жонка кіеўскага князя, таму што ён прыняў хрысціянства і ажаніўся на візантыйскай прынцэсе Ганне. Мы ведаем, якую казалі с вами рашэнне прыняў князь Владзімір. Ён выслаў яе, Рагнеду маецца на ўвазе, і другога сына Ізяслава на радзіму у спецыяльна пабудаваны горад Ізяслаўль. Князем кіеўскім наступным стане пасля смерці бацькі Яраслаў Мудры. І вось Яраслаў Мудры — гэта вельмі цікавы чалавек. Я вам прыгадаю, што ён, напрыклад, выдаваў замуж сваіх дачок за еўрапейскіх манархаў. І вось вы бачыце Елізавету Анастасію і Ганну. Гэта тыя жанчыны, тыя барышні, якія ўлілі вось нашу славянскую мясцовую, калі можна так сказаць, кроў у каралеўскія двары Еўропы. І калі сёння, напрыклад, еўрапейскія монархі яны здадуць вось гэты вельмі папулярны генетычны тэст, які пакажа, адкуль ёсць гэтыя карані, то я думаю, што некаторыя з іх вельмі здзівяцца, таму што знойдуць у сваіх генах вось менавіта і тэрыторыю Беларусі і тэрыторыю сучаснай Украіны. Таму што вось менавіта Яраслаў Мудры, ён сын усё ж такі Рагнеды. І на 50% генаў, якія ёсць у Яраслава Мудрага, гэта ген Рагнеды.
суадносна ў яго дзяцей на 25% іх генатыпу гэта гены рагнеты, гэтай ганарлівай князёўны з Полацку, да, вось якая, скажем, увайшла ў гісторыю як князёўна з 3 імёнамі. Чаму з 3 імёнамі? Зноў жа прыгадаю, Рагнеда гэта імя, якое яна насіла пры нараджэнні. Гарыслава гэта імя, якое ёй даў Уладзімір, таму што пры уступленні ў шлюб мы сёння з вамі мяняем прозвішча, раней мянялі імя. І трэцяе імя Анастасія гэта імя, якое яна прыняла, калі прыняла пострыг. І яна стала першай манахіняй усходняй Еўропы. Ну і Ізяслаў кніжнік, да, вось віслая пячатка князя Ізяслава, першы прыклад пісьменства. Князь Брэчыслаў шмат ваяваў са сваім дзядзькай Яраславам Мудрым, і пасля бітвы на рацэ Судоме у 1021 годзе у склад полацкага княства увайшлі гарады Віцебск і Усвяты. Такім чынам пашыраецца тэрыторыя княства, да, вось пашыраецца тэрыторыя полацкага княства. І наступным князем Полацкага княства ў 1044 годзе становіцца вельмі цікавая асоба. Чалавек, якога пры жыцці называлі чарадзеем. Чаму? Ну, ён нарадзіўся ў дзень парада планет. І гэта ўжо першая была прыкмета, на думку людзей, чаму ён нарадзіўся ад чарадзейства, што не абышлося тут без вышэйшых якіх-то сіл. Па-другое, у Усяслава была язвіна, па-рускі радзімае пятно. Язвіна была на лбу. Ну, я думаю, што шмат хто з нас яшчэ застаў жывым чалавека, які жыў не так даўно, да, 35 больш гадоў таму, з 85-го года кіраваў Савецкім Саюзам, быў генеральным сектаром камуністычнай партыі, это Гарбачоў, да, яго таксама была язвіна на ілбе. Так вось, у Усяслава чарадзея нарадзіўся ў дзень парада планет. Язвіна на лбу. І гэта было двойное такое, да, бінго доказаў таго, што ён нарадзіўся ад чарадзейства. Прыпісвалі абсалютна магічныя рысы Усяславу. Пры Усяславе чарадзея полацкае княства дасягне найбольшай магутнасці. Яно будзе мець выхад к Балтыйскаму мору. У яго будуць 2 гарады-васалы Кукінойс і Герцагі. Менавіта Усяслаў чарадзей пабудуе Сафійскі сабор у Полацку, па яго загаду. Гэта будзе 3-й Сафійскі сабор на ўсходнеславянскіх землях, як сімвал незалежнасці. Памятаеце, мы з вамі казалі, што будаўніцтва і наяўнасць на землях Сафійскага сабора сведчыла аб тым, што гэта самастойнае княства. Кіеўскае, Новгарадскае і Полацкае. Вось гэта 3 княствы, якія мелі ў галоўных гарадах Сафійскі сабор. І, у прынцыпе, княства ў росквіту, ну і не можа быць усё проста так, да, людзі, яны ж такі, ну, трэба ж знайсці, чаму гэта так. Ну, вось таму, што ён чарадзей. Ёсць розныя варыянты. Па аднаму варыянту ён пераўтвараецца ў ваўкалака такога і абягае княства, можа за ноч паглядзець, дзе што адбываецца. Па другой версіі ён ператвараецца ў сокала і лятае, да, зоркім, летае высока, але ў сокала і ў арла вельмі добры зрок, і ён бачыць усё, што адбываецца на зямлі. Сёння афтальмолагі сказалі, што проста ў гэтых птушак дальназоркасць, да? У каго з нас дальназоркасць, то мы ведаем, да, што мы дрэнна бачым, што блізка, але вельмі далёка бачым, які нумар аўтобуса да нас падыходзіць. Так вось, Усяслаў чарадзей вельмі энергічны, вельмі разумны палітычны дзеяч і даволі яскравы дыпламат.
І вось мы з вами бачым сярэднявечную печатку з надпісам князь Усяслаў. Навошта князі насілі такія пячаткі? Граматы пісаліся на пергаменце. Гэта тонкая вырабленая скура жывёл. Ну, хто з вас, напрыклад, бачыў світак Торы, то гэта таксама пергамент. Ён нам бы сёння падаўся вельмі падобным на ватман, але гэта скура. І яна была дарагая, гэта скура. На гэтай скуры пісаліся граматы, інфармацыю, якую хацеў данесці князь. І гэтая грамата ускручвалася ў трубачку і абвёртвалі яе бечоўкай. Ну, як гэта магло адбывацца? Ну, вось, напрыклад, гэта грамата. Яе скручвалі, обматывали бечевкой такой, да, шпагатом. Ну, вось мы ведаем с вами по поште. Рабілі з канаплі канат. І вось тут наливали сургуч. Памятаеце, посылки мы посылали ранее? Наливали сургуч, і вось Усяслаў прикладывал вось гэтую свой перстень, печатку. І калі гэта застывала і грамоту падымалі, то гэтая печатка, ну вось тут вось яна висела. Таму такія печатки на таких грамотах называли вислыми печатками. То есть печатка, якая висіць, гэтай печаці. Ну і для того, каб печатка была заўжды под рукой, каб нельга было, не трэба было яе шукаць, бегчы, дзе я знайшоў, да, адчыніце мне шуфлядку, і там яе няма, таму вось гэтую печатку князькую рабілі ў выглядзе персня, які перстень насіў Усяслаў Чарадзей, як і ўсе іншыя князі, пастаянна на руцэ. Такім чынам яна была пастаянна пры ім. Што робіць Усяслаў Чарадзей? Усяслаў Чарадзей робіць шматлікія паходы. Справа ў тым, што вось у 1060 годзе ён пайшоў на качэўнікаў торкаў, а потым ён пачынае хадзіць паходамі на Новгарад. І ведаеце, пра аднаго і таго ж чалавека можна прачытаць абсалютна розныя рэчы. Калі мы, напрыклад, чытаем пра Усяслава Чарадзея, якога параўноўваюць з магутнай асобай, з магічнымі такімі дзеяннямі, ён стаў правобразам быліннага героя Волха Усіслававіча, да? Такі народны эпас быліны. То калі мы, напрыклад, пачытаем летапісы Пскова і Новгарада гэтага часу, то пра яго пішуць зусім адваротнае. Там пра яго можна прачытаць: Боже мой, ну ўсё ходзіць і ходзіць, усё рабуе і рабуе, усё паліць і паліць. Калі ж гэта ўсё закончыцца? Чытаем мы у гэтых летапісах пра таго ж самага чалавека. Ну, напрыклад, калі ў 1066 годзе Усяслаў Чарадзей пойдзе на Новгарад, ён захопіць Новгарад, і у тыя часы ў Полацку ўжо стаіць сабор Сафійскі, але у гэтага сабора не было званоў, калакалоў па-руску. І Усяслаў Чарадзей здымае званы з Сафійскага сабора Новгарада і прывозіць іх у Полацк і вешае на званіцу Сафійскага сабора. І вось так выглядаў Сафійскі сабор пры Усяславе Чарадзею. Гэта макет рэканструкцыі. Так вось, Сафійскі сабор у часы Усяслава Чарадзея гэта не толькі доказ таго, што гэта самастойнае княства, але гэта не толькі храм, але бібліятэка і нават архіў. Тут быў, так як мы можам сказаць, дзяржаўны архіў Полацкага княства. Гэта значыць, што гэта будынак такі шматфункцыянальны. Па памерах Полацкі Сафійскі сабор быў самым малым сярод Сафійскіх сабораў. Самы вялікі гэта Кіеўская Сафія, потым Новгародская Сафія, ну і самы кампактны, вось трохапсідны
трохнефны храм — гэта Полацкі Сафійскі сабор. Што гэта за страшныя словы трохнефны і трохапсідны? Апсіды — гэта вось гэтыя полукруж'я, якія мы бачым у кожным праваслаўным храме. Вот бачыце, раз, два, тры. А нефы — гэта бакавыя. Гэта адзін, другі і трэці. То есть гэта апсіда, там, дзе алтар, вось з таго боку, да, калі мы можам выйсці снаружы, а нефы — гэта сцены. І што здараецца далей? Далей наўгародскія князі звяртаюцца за дапамогай да кіеўскіх князёў, і ў той час, калі Усяслаў Чарадзей яшчэ ідзе назад з Новгарада, дружына кіеўскіх князёў нападае на паселішча на раке Менцы, і адбываецца бітва на рацэ Немізе. 1067 год. Пра гэтую бітву мы можам з вами прачытаць у слове пра паход іграў. І вось гэта першае прыгадванне Менска, да, вось летапіснае названне. 1067 год. Калі Усяслаў Чарадзей прыйшоў ужо на поле бітвы, яна фактычна скончылася. Кіеўскія князі, так скажам, патрапалі дружыну Усяслава, але цалкам яго не разбілі. І што яны робяць? Яны прапановваюць Усяславу Чарадзею прыехаць на перамовы у... І таму Орша у нас таксама прыгадваецца па 1067 годзе. І вось мы зноў бачым з вами мініяцюру радзівілаўскага летапісу. Вось Усяслаў Чарадзей такі ў прыкольнай шапцы, і два яго сыны Барыс і Глеб. Гэта зусім іншыя Барыс і Глеб, гэта не тыя, якія кананізаваны. І ён з гэтымі двумя сынамі прыязджае на перамовы ў Оршу, і замест таго, каб пачаць перамовы, Усяслава Чарадзея з сынамі ўзялі ў палон, прывозяць у Кіеў і садзяць у кіеўскую турму ці ў кіеўскі поруб. І вось мы бачым, да, вось яны сядзяць у гэтым кіеўскім порубе. А што адбываецца далей? Гэта ўжо быў час, калі Кіеву пачынаюць пагражаць качэўнікі. І качэўнікі падыходзяць да Кіева, і кіеўляне прыходзяць да тагачаснага кіеўскага князя і кажуць, што раздай нам зброю, таму што трэба адбівацца, таму што вораг на парозе. А перад гэтым кіеўскі князь падняў вельмі сур'ёзна кошты на соль. І кіеўскі князь пабаяўся раздаць зброю кіеўлянам, таму што баяўся таго, што кіеўляне падняць паўстанне супраць кіеўскага князя. І што робяць кіеўляне? Кіеўляне падымаюць паўстанне супраць кіеўскага князя, яны скідваюць яго з яго князькага месца, ідуць у турму, вызваляюць Усяслава Чарадзея. Усяслаў Чарадзей дае, так скажем, загад раздаць зброю, і разам з кіеўлянамі яны адбіваюць качэўнікаў ад Кіева. І Усяслаў Чарадзей становіцца князем кіеўскім. Па розным дадзеным ён быў недзе напісана 7, недзе напісана 9 месяцаў кіеўскім князем, а потым ён кажа, што я буду вяртацца дадому. Калі яго захапілі і ён сядзеў у палоне, кіеўскія князі ўжо паслалі намесніка свайго ў Полацкае княства, і Усяславу Чарадзею прыйшлося адваёўваць Полацкае княства сабе назад. Яму гэта ўдалося зрабіць, і да сваёй смерці ў 1101 годзе Усяслаў Чарадзей становіцца князем полацкім зноў. Ён зробіць яшчэ адну спробу пайсці на Новгарад, але яна будзе ўжо няўдалая, і Усяслаў Чарадзей нават трапіць у палон і паабяцае наўгародцам больш ніколі не нападаць.
І вось мы бачым яшчэ адзін з вамі варыянт рэканструкцыі Полацкай Сафіі. Хто з вас быў у Полацку, той ведае, што Полацкая Сафія сёння выглядае вось так. Вось раней выглядала вось так, а зараз выглядае вось так. Як вы бачыце, абсалютна два розныя будынкі. Што ж здарылася? У час другой паўночнай вайны 1700-1721 года адбыўся выбух. Да сённяшняга часу гісторыкі спрачаюцца, хто ж такі быў вінаваты у гэтым выбухе. У Полацку стаялі рускія войскі, стаяў Пётр I, і у Сафійскім саборы быў парахавы склад. І у скляпеннях, вось быў парахавы склад. І тут, канешне, узнікае пытанне, чаму ж Пётр I, праваслаўны цар, дазволіў, скажам, у храме быў парахавы склад, і нават на канях уязджалі ў гэты храм. Справа ў тым, што на той час Полацкі Сафійскі сабор быў уніяцкім храмам. У канцы, у 1569 годзе была падпісана Брэсцкая царкоўная унія, па якой была ўтворана уніяцкая царква. І ў Рэчы Паспалітай было дзве царквы: каталіцкая, хрысціянская маю на ўвазе, і уніяцкая. Праваслаўная царква была забаронена, і ўся маёмасць, якая была у праваслаўнай царквы, яна стала уніяцкай царквой. І у тым ліку і Полацкі Сафійскі сабор. Ну і ўжо як уніяцкая царква можа быць, так скажем, гэта не было перашкодай да вось такога рашэння размяшчэння у скляпеннях царквы Пораха. Канешне, жаль, што людзі, якія прымалі гэтае рашэнне, не разумелі, што ўсё ж такі гэта помнік такой 11 стагоддзя, што гэта такая перлінка, там дыямант нашай архітэктуры. Не разумелі гэтага ў 18 стагоддзі, на вялікі жаль. І пасля выбуху будынак быў вельмі значна пашкоджаны, захавалася толькі адна апсідка, частка, вось мы яе тут бачым, і падмуркі. І вось на падмурках старога Сафійскага сабора у 40-е гады 18 стагоддзя Иоганн Глаўбіц перабудаваў Сафійскі сабор у стылі віленскага барока. У тым стылі, у якім мы сёння і бачым Сафійскі сабор. Зараз там канцэртная зала, не храм. І вось зноў жа паўтаруся, гэта самы вялікі будынак у стылі віленскага барока на нашых тэрыторыях. Чаму яго адбудавалі ў стылі віленскага барока як уніяцкі храм? Таму што, зноў паўтаруся, да 1839 года на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага, Рэчы Паспалітай, а потым Расійскай імперыі існавала уніяцкая царква. Полацкі царкоўны сабор 1839 года далучыць уніяцкую царкву да рускай праваслаўнай царквы. І 1,5 мільёна уніятаў стануць праваслаўнымі. І гэта значыць, што да 1839 года праваслаўныя храмы, там толькі ў 17 стагоддзі адна магілёўская епархія, а большасць гэтых уніяцкіх праваслаўных храмаў былых будзе уніяцкім. І вось мы бачым з вамі, якое стала вялікім дзяржаўным утварэннем Полацкае княства ў часы Усяслава Чарадзея. І хачу звярнуць вашу увагу, гэта рака Заходняя Звіна, і яна ўпадае ў Балтыйскае мора. Даўгава называецца Заходняя Звіна на тэрыторыі прыбалтыйскіх краін, якая працякае і якая сцякае ў Балтыйскае мора. І вось у Полацка з'явіліся два гарады-васалы, гэта Кукінойс і Герсіка. Вось гэтыя два гарады. Што значыць гарады-васалы? Гэта княствы, у якіх былі такія князі, якія прызнавалі ўладу Усяслава Чарадзея. З другога боку, Полацк абяцаў ім дапамогу, калі, напрыклад, на іх будуць нападаць.
Ну і, наприклад, калі напалі на кокінойс, і ён крычыць: «Дапамажыце, дапамажыце, ратунку», ну, не можа полацкі князь паставіць тэлефон на безгучны рэжым или занесці ў чорны спісак, таму што вельмі часта тэлефануе і ўжо надаеў. Ён павінен абавязкова дапамагчы. Чаму я вам гэта прыгадваю? Таму што мы з гэтымі гарадамі яшчэ сустрэнемся. І так, полацкае княства адно з самых вялікіх княстваў у Еўропе таго часу. У Усяслава чарадзея 6 сыноў. І цікавы звычай. Напрыклад, у заходняй Еўропе быў звычай, што ўсё дастаецца старэйшаму сыну. Гэта называецца права маярата, калі старэйшы сын атрымоўвае ўсё. Што рабіць іншым сынам? Ну, тут два варыянты: ці вайсковая служба, ці духоўная служба, да? Ну, давайте с вами пригадаем, напрыклад, Араміса з трох мушкецёраў. Ён стане потым аббатам, да? То есть гэта значыць, што ён трэці сын у сям'і. То есть спадчыннасць ад папы яму не свеціць. І што, якая сітуацыя была на нашых землях? На нашых землях сітуацыя іншая, крышачку іншая. Гэта быў перыяд феадалізма. Галоўная каштоўнасць пры феадалізме гэта зямля. І таму па звычаю, які тады быў, княства павінна было падзяліцца паміж усімі сынамі. Печалька, девочек не уключали. Эх, канешне, где ж вы, феміністкі, да? Но толькі паміж сынамі. І у Усяслава чарадзея было 6 сыноў. Гэта значыць, што пасля яго смерці полацкае княства падзеліцца на 6 частак ці 6 удзелаў. Так, ну вось, помню, да, Усяслав чарадзея. Першым удзелам, які выдзеліўся са складу полацкага княства, быў менскі удзел. І кіраваў гэтым менскім удзелам сын Усяслава чарадзея Глеб Мінскі з 1101 по 1119 год. Вёў незалежніцкую палітыку. Не хацеў падпарадкоўвацца Кіеву. Хадзіў з паходамі на землі драўлян, дрыгавічоў, спаліў Слуцк, які яшчэ не ўваходзіў у склад менскага княства. І, канешне, гэта не падабалася князям кіевскім. Але яны не маглі зачапіцца за што-то, да, для таго, каб прад'явіць яму якіясьці абвінавачванні. Але з цягам часу яны знайшлі, да, хто еще то всегда найдет. І што было зроблена? Глеба абвінавацілі ў тым, што ён гандлюе палоннымі. У той час гэта была велізарная ганьба для князёў, да, і наогул палоннымі гандлявалі толькі вось гэтыя печенегі з полаўцамі, якія захоплівалі людзей, да, і прадавалі іх потым на рынках. І падышлі, так скажем, Глеб быў узяты ў палон, і ён аказаўся ў кіеўскім палоне ў другі раз. Вось ён разам з сваім братам Барысам быў ужо ў кіеўскай турме разам з бацькай Усяславам чарадзеем. І ў 1119 годзе Глеб Мінскі памірае ў кіеўскай турме. І паўстала пытанне, што рабіць з целам памершага князя. Пахаваць яго як прасталюдзіна проста так гэта было немагчыма. І таму Глеб Мінскі, Глеб Усяслававіч, адзіны з нашых князёў беларускіх, які пахаваны ў катакомбах вось Кіева-Печерскай лаўры. Раней это было просто Киево-Печерский монастырь. Вот кто из вас был у катакомбах Киево-Печерской лавры, то вы уявляете себе, да, что это такое. Так, вот там знаходится у тым ліку і пахаванне
менскага князя, першага менскага князя Глеба Менскага, сына Усяслава Чарадзея. Гэта значыць, што засталося 5 сыноў Усяслава Чарадзея. І кіеўскія князі, кіеўскі князь Мсціслаў тагачасны, ён паслаў прапанову у Полацк для таго, каб гэтыя сыны Мсціслава Чарадзея далучыліся да сумеснага пахода на полаўцаў. Таму што полаўцы гэта былі тыя качэўнікі, якія пагражалі Кіеву вельмі сур'ёзна. Сабраліся гэтыя 5 сыноў Мсціслава Чарадзея, размаўлялі і адказалі, што нягледзячы на тое, што першыя 3 літары супадаюць, полаўцы гэта вельмі далёка ад нас, і ў паходзе мы удзельнічаць не будзем. І вось князь Мсціслаў кіеўскі, вось мы тут з вамі бачым яго партрэт, вельмі моцна абурыўся, і замест пахода на полаўцаў ён зладзіў паход на кіеўскую зямлю. У гэтым паходзе удзельнічалі не толькі кіеўскія князі, але яго там сыны у тым ліку, але, напрыклад, удзельнічаў і гродзенскі князь Усевалатка, які быў зяцем князя Мсціслава. Князь Мсціслаў аддаў сваю дачку Агаф'ю замуж за Усевалатку. І менавіта 1127 год, гэта наступ кіеўскіх князёў на полацкую зямлю, гэта, напрыклад, у тым ліку першая афіцыйная дата прыгадвання Гродна. І, як вы бачыце, наступалі з розных бакоў, і вось на Заслаўе, Барысаў, Друцк потым аб'ядналіся і шлі аб'яднанымі сіламі на Полацк, і праз Некалач, другая, так скажем, была такая, бачыце, стрэлачка. Што адбылося? Адбылося, што увесь радавод Усяславічу быў арыштаваны, гэта 5 сыноў, і што якое прымае рашэнне Мсціслаў. У гісторыю войдзе, што Мсціслаў ні аднаго сціснуў. Так што ж, якое рашэнне прымае Мсціслаў? Ён вырашыў выслаць увесь радавод Усяслававічаў, гэта значыць 5 сыноў Усяслава Чарадзея, з сем'ямі ў Візантыю. Чаму менавіта ў Візантыю? Адну дачку ён аддаў замуж за Усевалатку гродзенскага князя, а другую дачку ён аддаў за візантыйскага імператара. І вось 5 сыноў Усяслава Чарадзея разам з дзецьмі і жонкамі адпраўляюцца да зяця князя Мсціслава у візантыйскае выгнанне, якое цягнулася, як вы бачыце, 10 гадоў. І сярод тых людзей, якія не захацелі ехаць у Турцыю на all-inclusive, таму што гэта за візантыйскае выгнанне? Усяславічы жылі пры двары візантыйскага імператара. Яны не сидзелі там у турмах і ў порубе, некаторыя нават удзельнічалі ў паходах на сарацынаў, але было адно маленькае «не». Яны не маглі вярнуцца на радзіму. На радзіму вярнуліся толькі 3 з 5, 2 памерлі у Візантыі, і ў 1139 годзе яны здолелі вярнуць сабе назад полацкае княства. І у беларускай, так скажем, фальклоры з'явілася такая прымаўка «Мсціслаў ні аднаго сціснуў». Гэта значыць, што кіеўскі князь Мсціслаў арыштаваў і выслаў у Візантыю 5 сыноў Усяслава Чарадзея. Так вось, хто ж не захацеў паехаць з бацькамі? Ён сказаў, што ж гэта была за асоба? А гэта была дачка аднаго з 5 сыноў Усяслава Чарадзея, унучка Усяслава Чарадзея, якую звалі Працлава. Яна сказала, што яна не паедзе.
Бацька рваў на сабе валасы. Уявіце сабе. Ну, і нават сёння сучасная Турцыя гэта не блізкі свет. Да? То есть, той, хто лятаў у Турцыю, ведае, што гэта не 30 хвілін ехаў. Да? І тут табе твая дачка, якой там па розным дадзеным ад 12 до 14 гадоў кажа, што яна не паедзе, што яна стане монахіняй. Я думаю, што вы зразумелі, што гэта Ефрасіня Полацкая. І, канешне, гэта быў жах для бацькоў, для маці і бацькі. Бацька рваў валасы, маці плакала, таму што, ну так, яна застаецца ў манастыры. Яна застаецца пад апекай там цёткі, якая ігуменя была ў манастыра, але ўсё роўна, ну як? Няма ніякай сувязі. Як ёй тут будзецца, што будзе, калі яна будзе хварэць, а што, калі будзе цяжкасці, не з кім параіцца. Ну, проста ты так далёка ад дзіцёнка, ну, сэрца, канешне, баліць. Але дзяўчынка была вельмі такая настойлівая і упартая, і яна не паехала. Не паехала і засталася у манастыры. І, ну, вось, зноў жа крышачку, каб, так скажам, перайсці да яшчэ аднаго княства, пра якое я хачу сёння вам расказаць. Паглядзіце, калі ласка, гэта шыйная грыўня, гэта ўпрыгожванне, якое насілі на шыі. Змейка гэта называецца. Мы бачым з вамі дзве галоўкі змяі, бачыце? Бачыце, як прыгожа, кветачкамі, чешуйкамі гэта ўсё упрыгожана. І ведаеце, што хачу сказаць? Хутка пачнецца дачны сезон. Уважліва глядзіце, калі ласка, пад ногі на дачы, таму што недалёка ад Мінска у гарадзішчы дзяўчынка, якой 5, мне падаецца, гадоў, гуляючы на падворку, знайшла вельмі такую цікавую бусінку, такую разнакаляровую, і такая яна была цудоўная і прыгожая, што дзіцёнак з радасцю панёсся да бацькоў паказаць, якую цудоўную бусінку яна знайшла. І на самой справе бусінка цудоўная, таму што яна 10 стагоддзя. Гэта візантыйская бусінка, вось з пацерак. Так што вось, капаючыся на градках на дачы, вы можаце знайсці велізарны скарб. І гэтую бусінку занеслі ў музей, і яна будзе экспанавацца на экспазіцыі музея Мінска. Таму што я вам хачу сказаць, не так шмат такіх бусінак наогул у нашых музеях. І вось гэтая дзяўчынка, гэта проста, ну, малайчынка. Тое, што яна знайшла, ну, і хай ёй яшчэ што-небудзь пападзецца. Ведаеце, Бог любіць дзяцей, таму хай ёй пападаецца як шмага больш скарбаў, якія будуць адчыняць таямніцы нашай гісторыі. І яшчэ княства, пра якое я б хацела вам расказаць, гэта у склад якіх княстваў яшчэ ўваходзілі сучасныя беларускія землі. Гэта Смаленскае княства. Паглядзіце, калі ласка, Воршы, Копы, Мсціслаў, Крычаў, Прапойск і Лучын. Вось гэтыя гарады ў 12 стагоддзі у перыяд феадальнай раздробленасці ўваходзілі ў склад Смаленскага княства. Звяртаю вашу увагу на горад пад назвай Прапошаск ці потым Прапойск. Я думаю, што вы ведаеце, што сёння гэта горад Слаўгарад. Таму што вырашылі, што Прапойск, ну, гэта неблагазвучнае названне. Хаця ён паходзіць ад слова прапець, а не прапіць. Ну, тым не менш. Далей, вось да нас дайшла і Аршанскае Евангелие 13 стагоддзя. Гэта Евангелие захоўваецца ў бібліятэкі Акадэміі навук Украіны, і мы бачым тут з вамі цудоўную мініяцюру евангеліста Лукі. І я хачу звярнуць вашу увагу на колеры фарбаў. Бачыце, якія яны яркія? Залаты колер, чырвоны колер.
Гэта раслінныя натуральныя фарбы. І гэта проста супертэхналогія. Таму што мы з вамі ведаем, як выцвітае, напрыклад, чарніла ці выцвітае фарба. А вы ўявіце, якія яны былі разумныя. Вось я колькі раз звяртаюся да гісторыі, я кожны раз ўсё ж такі зноў і зноў здзіўляюся таму, наколькі людзі, якія не валодалі сучаснымі тэхналогіямі, былі таленавітымі. Я думаю, што яны былі таленавіты ў некаторых момантах больш, чым мы. Таму што мы зараз можам прымяніць штучны інтэлект і сучасныя тэхналогіі, а тады такой магчымасці не было. Далей, што яшчэ ў нас хачу звярнуць вашу ўвагу, гэта храм святых Петра і Паўла ў Смаленску, гэта рэканструкцыя, сёння яго няма, але мы можам паглядзець, што зноў жа бачыце 3 апсіды, раз, два, тры, і трохнефны, раз, два, тры. Тое у тым стылі будаваліся, у візантыйскім стылі будаваліся храмы і там. Ой, і цудоўны абраз 20-го стагоддзя 20-х гадоў 18-го стагоддзя. Гэта беларуская школа, прабачце, іконапісу. І мы бачым святыя Аўрам і Меркурій Смаленскі. Бачым з вамі выяву Божай Маці. Гэта Божай Маці Адзігітрыя. Прыгадаю вам, што значыць адзігітрыя. Гэта тып малявання Багародзіцы, калі сын Ісус сядзіць у яе на руках, і яна рукой паказвае на яго. Адзігітрыя – гэта шлях у перакладзе. То есть яна паказвае на яго і кажа: вось ваш шлях да выратавання. Чаму шыкоўная ікона? Чаму шэдэўр? Таму што гэта спалучэнне традыцыйных візантыйскіх традыцый, беларускай іконапісі, каларыта беларускага і ўплыву еўрапейскага мастацтва. Таму што мы бачым з вамі выявы святых, і мы бачым з вамі горад, і вось гэта ўсё адзін абраз, то есть спалучэнне заходнееўрапейскай жывапісу і візантыйскага стылю напісання абразоў святых. Вось гэта робіць гэты абраз проста шэдэўрам. Вось мы бачылі з вамі печатку князя Ізяслава, бачылі печатку Усяслава, а вось печатка смаленскага епіскапа Мануіла. Вось мы бачым гэтага епіскапа, аранта. Вось калі выява такая, вось і Багародзіцы, і наогул калі ладошкамі такімі наперад, гэта малітва, это аранта. То есть аранта – гэта малітва. І другое княства, пра якое я хачу яшчэ вам сказаць, гэта Тураўскае княства. Тураўскае княства, якое мела свае асаблівасці у гістарычным ракурсе. Справа ў тым, што Тураўскае княства, у адрозненне ад Полацкага княства, ці трапляла вельмі часта пад уплыў Кіеўскага княства, ці ўваходзіла яго склад. Як правіла, на стол у Тураве садзілі трэцяга сына князя Кіеўскага. Час быў такі складаны, і вельмі такія частыя былі сітуацыі, што князь Тураўскі станавіўся адначасова князем Кіеўскім. І тут абсалютна такая цікавая здаралася сітуацыя. Вось старажытны Тураў мы з вамі бачым, рэканструкцыя. Тут звярніце ўвагу, і пасад, і дзяцінец, яны абнесены валам і сцяной. Гэта сведчыла аб тым, што на Тураў вельмі шмат нападалі. І вось кіеўскія князі сажалі традыцыйна ў Тураве сваіх блізкіх сваякоў, я ўжо сказала, гэта трэці сын. І калі, напрыклад, ён станавіўся князем кіеўскім, ён не хацеў губляць Тураўскае княства. І таму, як пойдзе, вось я думаю, што вы ўжо чулі сёння, што ў Кіеве могуць быць розныя рэчы. Сёння ты князь, а заўтра ты ўжо не князь. Трэба ж заўжды, так скажем, мець туды, куды можна вярнуцца. І вось такой пазіцыі і разважалі тураўскія князі. І таму у Тураве былі две пасады. Гэта тысяцкі і пасаднік.
Пасаднік гэта такі чалавек, які выконваў абавязкі князя у Тураве, пакуль князь быў у Кіеве. Такое ІО, да, князя. А Тысяцкі у адсутнасць князя кіраваў войскам. І гэта давала магчымасць князю, які сядзеў у Кіеве, адначасова кантраляваць сітуацыю ў Тураўскім княстве. Усё гэта было да 1157 года, калі князем быў абраны Юрый Ярославіч. І Юрый Ярославіч сказаў, што ён не будзе падпарадкоўвацца Кіеву. Кіеўскі князь абурыўся і пайшоў на Тураў і ўзяў Тураў у аблогу. Але нічога не атрымалася. І вось у 1157 годзе Тураўскае княства таксама стала незалежным. І было, так скажем, таким адзіным да смерці Юрыя Ярославіча. У Юрыя Ярославіча было 5 сыноў, і пасля смерці Юрыя Ярославіча Тураўскае княства распалася на 5 частак, на 5 удзелаў. Ну, вось з тых часоў, так скажем, до нас дошла і Каменецкая вежа, да? Ну, сёння у нас не такі ў сучасны выгляд. Гэта фотаздымак 80-х гадоў. Зараз яна выглядае прыстойна. Яе відаць, калі ехаць у рэзідэнцыю Белавежскую пошчу да дзеда Мароза. І там, між іншым, вельмі прыстойны музей. І ў добрае надвор'е дазваляюць падняцца на смотровую пляцоўку, якая вось тут паміж зубцамі наладжана. І вельмі цікава, зноў жа, да гениальности наших продкаў. Белая вежа 1,5 метра сцены, да? Так вось яна стаіць просто на падушцы з каменёў. Як стакан вады, без фундамента. На падушцы з каменёў. Стаіць яна з 13 стагоддзя. Вось як-то так. Узнікае пытанне, як можна было так разлічыць, што яна стаіць тут з 13 стагоддзя. І іншае пытанне, а чаму будынкі, якія стаяць побач, таму што глеба такая рухомая там, у іх ёсць трэшчыны на сценах. Як-то так здарылася. Цікавае такое пытанне. Гандлёвы шлях з варага ў грэкі адыгрывае вялікую ролю на нашых землях. І спачатку у нас ходзяць арабскія дырхемы, потым заходнееўрапейскія дынарыі, а ў 12 стагоддзі у нас з'яўляюцца грыўні. Сярэбраныя сліткі, якія выкарыстоўвалі як плату пры буйных разліках. То есть вот тут мы видим частку грыўні, якую просто адрубілі. Да? Таму што, дзе тут у мяне, ось, бачыце, вішчанскі скарб, які быў знойдзены ў 1979 годзе ў Рагачоўскім раёне, 800 гадоў гэтаму складу, скарбу. І вось мы бачым з вами вось гэтыя грыўні. Бачыце, яны з насечкамі. І тапаром просто адрубалі пэўную частку гэтай грыўні для таго, каб рабіць разлікі. Ці яны маглі быць вось такімі срэбранымі сліткамі, якія важылі аднолькавую колькасць і маглі пры разліках удзельнічаць. І так, у перыяд феадальнай раздробленасці мы з вами ўжо ведаем, бачыце, якое здаровае полацкае княства, Тураўскае княства. У склад смаленскай зямлі уваходзілі Мсціслаў, Крычаў, Прапойск і Лучын. У склад чарнігаўскай зямлі уваходзілі Гомель, Чачэрск, Гомель, Рэчыца. У склад кіеўскага княства Брагін, Мазыр і Брагін. У берасцейскае княства Бярэсце. Гарадзенскае княства Гародня. Новогородская земля з гарадамі Ваўкавыск, Слонім і Здзітаў. І такім чынам, так скажем, чаму у нас была феадальная раздробленасць? Феадальная раздробленасць – гэта заканамерны этап развіцця феадальнага грамадства. Калі галоўная каштоўнасць зямля дзеліцца паміж сынамі,
і княствы распадаюцца. Феадальная раздробленасць на нашых землях будзе 150 гадоў. Спачатку пачынаюць яе ад смерці Всеслава Чарадзея у 1101 годзе і да 30-х гадоў 13 стагоддзя да ўзнікнення Вялікага княства літоўскага. Але ў той час нашы продкі любілі вось гуляць у шахматы. І мы тут бачым з вами ферзя, ось срога аленя, вось ці лася, ну, ўсё роўна абсалютна, сваўкавыска, і гэты ферзь быў зроблены 900 гадоў таму назад. І хачу запытаць вас, ці можаце вы што-небудзь яшчэ расказаць дадаткова, можа, вы ведаеце да таго, што вы пачулі? Вы расказалі шмат цікавага. Я, напрыклад, вельмі мала з таго, што вы расказвалі, чытала або чула. Больш нічога не чула. Але вельмі вялікае дзякуй. Дякую вам. Ну, скажите, ну, кто-нибудь дадайте что-нибудь. Ну, не может быть, чтобы вы ничего больше не ведали. Может, кто ведае, что засталося от князя Бориса у заходней Двине? Есть у нас тыя, хто ў Полацку жыве. Есть у нас люди з Полацка. Что там каля Софийского собора стоит? Нікого нема. Нема нікого. Ніхто не Нікого признається. нема. Каля Нікого Софийского нема. собора хто може... Камень, конечно. А что это за камень? Это Борисов камень, да? У рэчышчы заходняй Двины было 6 валуноў, Борисовы камяні с надписом «Господи». Да, конечно. Что ж вы, так скажем, такие стипленькие? Конечно, молодцы, это Борисовы камяні. Камяні з надписом «Господи, помози рабу своему Борису». І вось гэты камень, які стаіць каля Софійскага собора, ён стаяў до 1980 года у рэчышчы заходняй Двины. І называўся ён хлебным камнем. Таму што перавозілі зерне на лодках, і якая-нибудь лодка у любым выпадку на гэты камень натыкалася. Гэта значыць дыра, і гэтая, да, у другі таксама ёсць, да, ён прямо так стаіць, такі расколаты крышачку, да, іх было 6, яны былі па рэчышчы заходняй Двины. Абсолютно правильно, спадарня Ірына. А що ж ви нам вот пішеце толькі? Вось я ж думаю, што вы ж ведаеце это ўсё. Не, абсолютно не тушуйцеся, кажыце, ўсё будзе слушна. Так вось, гэты камень, натыкаліся лодкі на камень, лодкі танулі, і было такое павер'е, што хлебны камень ужо ўзяў сваю ахвяру, і больш лодкі не будуць натыкацца і будуць, так скажем, плыць сабе спакойна. І вось гэты хлебны камень зноў жа быў у рэчышчы заходняй Двины до 1980 года. Чаму? Таму што ён вельмі шмат важыць, і проста не было такой тэхнікі, якая б дазволіла яго падняць не толькі з рэчышча заходняй Двины, але падняць на бераг. Там, вось хто быў каля Софійскага собора, там даволі такі высокі бераг. І вось гэта было зроблена магчымым толькі ў 1980 годзе пры дапамозе японскай тэхнікі. Вось калі ўжо з'явілася такая тэхніка, такі кран, такі трос, які мог бы, так скажем, гэта ўсё падняць, не пашкодзіць камень, таму што яго пашкодзіць нельга. Зараз, канешне, калі мы яго ўбачым, то там, ну, можна яшчэ ўбачыць крыж, але вось гэтыя надпісы «Господи, помози рабу свайму Борису» ўжо мы не прачытаем, вельмі складана прачытаць. Але лічыцца, што ён, гэты камень, выконвае жаданні. Таму час ад часу можна ўбачыць людзей, якія там стаяць каля камня, ручкі прыкладваюць, ці самі там прыкладваюцца к гэтаму каменю, штосьці з ім размаўляюць, ну і думаюць, што жаданні іх будуць выкананыя. Ну, чаму б і не, да, калі людзям так лягчэй. Ну што, што-нибудь, хто-нибудь яшчэ скажа?
Спадарня Ірина, дякую вялікі. 3 разы вакол абысці трэба. Запомніце, калі ласка, я гэтага не ведала, таму дзякуй вялікі. Буду ў Полацку, абавязкова 3 разы абайду. Дякую вялікі. Традыцыйна жадаю вам здароўя, добрага тыдню